чорным лесе жыў чорны заяц. І вось аднойчы выйшаў ён са сваёй чорнай. А што гэта ў нас? Добрага ранку ўсім. Кася, Лесік, я вас напалохала. Маргоша, ты чаму так незаўважна падкралася? Незаўважна? А як вы маглі мяне заўважыць, калі пад коўдрай сядзелі? Мы, Маргоша, там Касю от страху позбавляли. Новая метода. Лесик придумал. Сядим под коўдрай у цемры и рассказываем один одному страшэнныя гісторыі про чорных зайцаў. І як дапамагае гэтая новая метода? Пакуль не вельмі. Усё роўна я боюсь темноты. А мы вот што зробім. Зараз мультик паглядзім, а потым я вам пра сваю методу ад страху раскажу. Ой, добра. Вось я, калі была маленькая, таксама баялася знаходзіцца ў цёмным пакоі адна. І я баюся. Мне нават здавалася, што я бачу бабу-ягу. Во-во! І да мяне таксама жудасны заяц прыходзіць ноччу. Просто вы, дзяўчынкі, баязліўкі. Вось да мяне ніхто не прыходзіць, таму што я смелы. Ага, мы бачылі, які ты смелы. Грамчэй за мяне крычаў сёння, калі Маргоша з'явілася. Просто гэта так нечакана было. А про якую методу ты хотела нам рассказать, Марго? А давай, Кася, паспрабуем намаляваць таго зайца, які цябе ноччу палохае. Ты расказвай, а я маляваць буду. Ну, ён вялікі такі. У яго жудасныя зубы і велізарныя вушы. А яшчэ вялікі нос і кіпцюры такія доўгія. Ой, ну і ну. Нейкі монстр у заячым абліччы, я б такога таксама спужаўся. Падобны? Вылеты, як 2 кроплі вады. А што мне з гэтым партрэтам рабіць? На сцену павесіць і любавацца. Ці таму зайцу падараваць, калі зноў з'явіцца. Лесік, зусім не смешна. А мы вот што зробім. Гэта твой страх. Глядзі, быў ён, і болей яго няма. Это твоя метода позбавления от страху? Так, мне дапамагла. Спадзяюся, і табе, Кася, дапаможа. А мне ўжо лягчэй стала. Правда? Дзякуй, Марго. Няма за што. Ну а зараз давайте зробім невялікі мультыплікацыйны перапынак. С задовольнением. Дарэчы, сябры, а сёння ж апошні зімовы дзень. О, правда! Заўтра вясна. Будем кораблікі ў лужынах пускаць. Лесік, ты са мной? О, а да нас нехта па скайпу прорываецца. О, пэўна, адзін з разумнікаў з новай разважалкай. Ой, які прыгожы хлопчык. Доброе утро, дорогие телезрители. Я Минин Роман. Попробуйте отгадать, что это за загадка. Леденцы, а сосать нельзя. Нарастят на бамперах машин, проводах, на крышах домов. Зимой, весной они бывают очень опасны. Они могут серьезную травму сделать в голове. Подумайте и отгадайте, что это за леденцы такие. Можно я откажу? Можно? Ну, отказывай. Роман рассказывал нам про лядяж. Правильно я кажу? Правильно. Вы правильно отгадали. Это сосульки. Я малайчына. А яшчэ, можа, разважалкі ёсць? Зараз паглядзім. О, а яшчэ у нашей электронной пошце ляжыць відэопісьмо с пометкой «Разважалка». Открывай, Маргоша. Привет всем! Здравствуйте! Меня зовут Даша, меня зовут Саша. Мы сгадаем вам загадку, а вы попробуйте ее отгадать. У этого зверька маленький хвостик, пушистые лапки
длинные уши. Он очень быстро бегает, его всегда в сказках обижают и гоняются за ним. Он зимой белый, а летом серый. Кто это? Кто это? А я знову ведаю, можна я откажу? Не можна. Усьо ти да ти. Нехай наші глядачі откажуть. А я згодная з тобой, Лесик. Сябры, калі вы здагадаліся, пра што расказвалі дзяўчынкі, напішыце нам. Не просто напишите, а яшчэ і намалюйте гэты адказ. Будзем чакаць вашых лістоў. Адразы наши памятаеце? Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок ТВ @gmail.com. А зараз я вам казочку расскажу. Слухайте. Якую яшчэ казачку, Лесик? Нам зараз не до казачак. Нас справы больш адказныя чакаюць. Мяне сёння одна дзяўчынка на чаёк запросила. Падрыхтавацца трэба. Да я хотел вам пропоновать мультипликацийную казку. Ну не хочете, як хочете. Мультипликацыйную? Маргоша, давай зробім невялікі перапынак. Давай, Лесик, мы з задавальненнем паслухаем твою казку. Адпачылі, а цяпер пачынаецца чайны урок. Усе гатовыя? Марго, які урок? Я думала, мы мне новую сукенку выбирать будем. А мы будем вывучаць, як правильно чай піць. Цябе ж на чаёк запросили. А что яго пить? Отхлебывай поболее и все тут. Галоўнае, не пячыся, калі ён гарачы. І ўсё? Не хвалюйся. Я на яго дзьмуць буду. Что ёсць моцы, каб астудзіць. А вось давайте уявім, што вы прыйшлі ў госці і вас запросили за стол. А за столом до чая якія прысмакі будуць? Пернікі падыдуць? Падыдуць. Значыць, нас запросили до стола. Я тады скажу: з задавальненнем, дзякуй. І я скажу дзякуй. А лапкі у вас чыстыя? Вядома, чыстыя. Я ведаю, перш чым сесці за стол, лапкі памыць трэба. Гэта ўсе ведаюць. Значыць, калі лапкі чыстыя, можна наліваць сабе чаёк. Нельга. Але чаму? Запомніце, у гасцях чай госцю заўсёды наліваюць гаспадар ці гаспадыня. А я гэтага не ведала. Цікава, правда? Угу. Трымай, калі ласка. Ой, дзякуй вялікі. Так. І табе, Лесічак. Дзякуй. Смакота! Ну і ну. Что такое? Нешта не так? Ніякіх прычмокванняў дуця на гарачы чаёк. Так выхаваныя асобы не робяць. А чым займацца, калі чай гарачы? Можна паразмаўляць з сябрамі пра што-небудзь цікавае. А давайте ў камп'ютары паглядзім, хто прыдумаў усе гэтыя чайныя правілы. Давайте. Ну, читай, разумнік. Так. А вось. Чайныя традыцыі прыйшлі да нас са старажытных часоў. Спачатку чай выкарыстоўвалі як лекі. Ого! А я здагадалася, чаму. Калі вып'еш кубачак чаю, саграваешся і настрой адразу узнімаецца. Думаю, так, таму лекары і назначалі сваім пацыентам чаёк. А потым, што было потым? Чытаем. Потым прыйшла мода ўжываць чай пры царскім двары. Ага. І паступова гэты напой так спадабаўся, што без яго ніхто зараз не абыходзіцца. А вы чулі, што ў Кітаі і Японіі нават спецыяльныя дамы існуюць чайныя? Уяўляю, як яны цікава выглядаюць. Тут яшчэ напісана, што заварваць і піць чай у Кітаі і Японіі складаная навука, і ёй нават спецыяльна вучацца. А пакуль мы размаўлялі, чаёк сам астудзіўся.
І не трэба было на яго дзьмуць, што ёсць моцы. Частуйцеся, калі ласка, і пернікі бярыце. Ой, дзякуй, Марго, за чайны урок. Мне вельмі спадабалася. І мне. Сёння ў гасцях я буду самай выхаванай дзяўчынкай. Ну, а зараз надышоў час з гледачамі развітвацца. Добрага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Новых прыгод і яркіх адкрыццяў. Не забывайце, з панядзелка па пятніцу мы сустракаемся зранку У нашым добраранку!